выйти у двери, постукается, мы спытаемся, кто, чего, як, и тут забегает 20-30 человек, и даецца ім нейкі прытулак. Это вялікая салідарнасць, але гэты чалавек наражае і сябе на небяспеку. Мы бачым сапраўды вот это такое, можа, аб'яднанне нас як нацыі, але я заўсёды задаю пытанне, але чаму вось такія добрыя рэчы патрабуюць нейкага моцнага штуршка, нейкага моцнага выпрабавання? Чаму толькі тады, калі наступае ліхая, цяжкая гадзіна, мы пачынаем нейкім чынам мабілізавацца? Я ўзгадую, можа, нейкія гістарычныя моманты, калі была Другая сусветная вайна, таксама, як людзі мабілізаваліся, як людзі дапамагалі адно аднаму, калі фашысцкія карацелі хацелі знішчаць людзей, як яны хавалі адны другіх, як хавалі ў сваіх падвалах габрэяў, каб іх не расстралялі, каб іх не знішчылі. Але чалавек ведаў, што калі толькі даведаюцца, што ў яго ёсць гэтыя людзі, расстраляюць, заб'юць, але людзі не баяліся, не праяўлялі гэты гераізм. І сёння наша грамадства таксама напоўнена гэтым гераізмам, і нам трэба маліцца вельмі шмат, каб мы гэта захавалі.